Вяземскія дойка на Наталья, 15-е галіна Служанства. Палочка Віктор і Вера, 54-е галіна Служанства. Ганчаровы Александр і Калла, 16-е галіна Служанства. Гасарович Віталій і Валянціна, 19-е галіна Служанства. Юран Віктор і Яніна, 23-е галіна Служанства. Костюкевич Дмитрий і Регіна, 25-е галіна Служанства. Яткевич Федор і Софія, 39-е галіна Служанства. Баранко Алексей Светлана, 5-е галіна Служанства. Лубінський Іван і Аліна, 3-я галіна Служанства. Ясецькі Ігор і Тарцян, 18-я галіна Служанства. Павлович Роман і Аліна, 40-я галіна Служанства. Рагоўскі Андрэй і Аліна, 10-я галіна Служанства. Волыга Віталій і Ірина, 2-я галіна Служанства. Моніш Іван і Софія, 30-я галіна Служанства. Пузановы Іван і Наталія, 4-я галіна Служанства. Каральковы Вадзім і Алена, 13-я галіна Служанства. Усіх віншую ще раз, дякую велике, і хто ще залишився.